Добрый дзень усім добрым людзям. Калі вы маеце такі ровар па цане бэушнай інамаркі, то, зразумела, у агульным карыдоры захоўваць яго не вельмі хочацца. Але ў пакоі таксама, дзе тут яго? Ён займае тут увесь праход. Таму мы вырашылі звярнуцца да розных крапленняў, ось такога кшалту, і зараз усталюем яго ось на гэту сцену. Замацавалі першы кручочак под педаль. Зараз повесим, поглядим, где астатнія элементы замацоўваць. Вось так замацавалі, ну і трымаецца так дастаткова добра. Вось яно. І зараз под гэтыя два колы, под пераднія, под заднія, астатнія элементы. Наступны крок, палічка под задняе кола. 3 кронштейны на месцы. Адзінае, што пакуль мералі, троху тут засталіся адбіткі ад колу, але мы паспрабавалі, гэта добра адмываецца ад фарбы адмысловай. Вось паўгадзіны працы і наш ровер парыць на сценцы. Сам па сабе кронштейны гэты незаўважны, просто вось сам прыгожы ровер. Гэты кронштейн мы замовілі на Валбрысе, ён каштаваў $3 і мае магчымасць вытрымаць да 30 кілаграм вагу ровара. Наш важыць прыкладна 15-17 кілаграм. Усё атрымалася цудоўна. І тут ён будзе захоўвацца на зімні перыяд, альбо калі мы некуды далёка паедзем. Усім усяго найлепшага.